Вітаю вас. Узнали? Похвалений Ісус Христос. Вітаю покутную пілігримку із Фуцла. Ви, напевно, єдина пілігримка, яка їде без мікрофона. А ведаєте чому так? Тому що не в мікрофонах сила. Моц не в мікрофонах. Я наогул не чекав гэта ад сябе, але я ні одної хвилини не адчуў голаду, пазыў на голаду. Не хацелася есці, не хацелася прынцыпова нават сарваць одну ягадку, што я і не зрабіў. Нехай добрий Бог усім вам благословить. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Маті чекає. Спадабалася, што многа беларускамоўных людзей, мне гэта заўсёды падабаецца. Спадабалася, што она такая аскетычная, няма такой моцнай музыкі, спакойнае разважанне, спакойныя спевы, спакойныя ружанцы, добрыя казанні на прыпынках ксяндза Ўладзіслава Завальнюка. І ўсё гэта так натхняе на тое, што голаду не адчуваеш наогул. Нас до сябе ты пригорни, от зла и бед оборони. Привычным.